Рэжым Лукашэнкі намагаецца мадэрнізаваць айчынны ВПК, каб наладзіць вытворчасць найбольш эфектыўных на сёння сродкаў паражэння дронаў і далёкабойных ракетаў. Гэтак у Беларусі хочуць стварыць уласную ракету ўзроўню расійскай «Іскандэру», а таму разглядаецца інтэграцыю тэхналогіяў гэтак званага арэшніка і нават дадаванне да гэтых ракет ядравых боегаловак. Да ініцыятывы «Белпол» трапілі падрабязнасці таемнага праекту. Падрабязней Владзіслаў Корсак. Паводле ініцыятывы «Белпол» адмысловая засакрэчаная праграма называецца «Калібр». У яе межах рэжым Лукашэнкі вядзе ўласную распрацоўку ракеты далёкасцю дзеяння 300 кіламетраў. Запускаць такія ракеты плануюць з дапамогай РСЗА «Паланез». Аднак не сакрэт, што калі наземная частка «Паланезу» – прадукт ВПК Беларусі, то цяперашні ракетны складнік комплексу ў большай ступені ёсць кітайскай распрацоўкай. Адпаведна, на новую ракету патрэбныя кітайскія камплектныя дэталі. И вось тут узнікаюць цяжкасці. Китай в этом плане помочь не может, потому что доверие китайской стороны к стороне белорусской, в общем-то, относительно. Эта ракета может в конечном итоге и, скорее всего, окажется у русских. И русские будут использовать эти ракеты для РСЗО «Полонез» в войне против Украины, что также может привести, например, к усложнению ситуации для Китая с точки зрения санкций. Згодна з інфармацыяй Белполу, асноўная праблема рэалізацыі праекту «Калібр» – адсутнасць у Беларусі тэхналогіяў вытворчасці радыёэлектроннага начыння, перашкода ўстойлівых ракетаў і цвёрдапаліўных ракетных рухавікоў. Режим Лукашенко и белорусский военпром пытаются наладить тесное взаимодействие с Пакистаном и Ираном для решения данных вопросов. Потому что если эти вопросы не будут решены, вот той стопроцентной локализации, о которой так мечтает Лукашенко, не будет. Пакуль жа Менск распрацоўвае і ўводзіць у эксплуатацыю плошчы для будучых выпрабаванняў такіх ракетаў. Нягледзячы на амбітныя планы ў вайсковай галіне і бразганне зброі, прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі мілітарыстамі называюць не сённяшнюю Беларусь, а яе суседзяў. Гэтак дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вальфовіч заявіў пра мілітарызацыю Польшчы і балтыйскіх дзяржаваў і адпаведныя пагрозы Беларусі. Хоць пагрозы бачаць тыя ж Вільня і Варшава, цяпер перадусім у сувязі з расійска-беларускімі вучэннямі «Захад-2025». Яны пачнуцца ўжо 12 верасня. Але чым скончацца? Це не розслаблятися після завершення навчання. Не разнявольвацца пасля завяршэння навучанняў. Можа быць паўза на запашванне сілаў паміж непасрэдна навучэннямі і разгортваннем сілаў, пачаткам баявых дзеянняў. Можа трываць тыдні, нават месяцы. Памятаеце вучэнні «Каўказ-2008», калі міжнародныя назіральнікі пыталі Расію, чаму яна не выводзіць сілаў з рэгіёну пасля вучэнняў, якія ўжо месяц як скончыліся. Раней МЗС Украіны з нагоды расійска-беларускіх вучэнняў «Захад-2025» апублікаваў адмысловую заяву. У ёй Беларусь папярэджаная пра недапушчальнасць правакацыяў падчас манеўраў і беларускай арміі раяць не набліжацца да межаў Украіны. Владзіслаў Корсак, Белсад. Рэжым Лукашэнкі вядзе сакрэтныя перамовы з амерыканскімі дыпламатамі аб вызваленні палітвязняў у абмен на змякчэнне санкцыяў. Польскае выданне «Жэч Пасполіта» піша, што пасля нядаўняй размовы з Дональдам Трампам Лукашенка можа пайсці шляхам нікарагуанскага дыктатара Даніэля Артэгі, які ў 2023 годзе выпусціў больш як 200 палітычных зняволеных і адразу ж дэпартаваў іх з краіны. Лукашенко хоча увайсці ў гэты вось тренд расійска-амерыканскіх перамоваў, хоча быць незалежным нейкім гульцом, хоча прынамсі не застацца недзе за бартом вось гэтай усёй укладанкі і прабуе гуляць вось на такіх як бы бочных сваіх нейкіх рэйках, каб выкарыстаць вот эту магчымасць, выкарыстаць для выхаду з ізаляцыі.
Тэма імавернага вызвалення вялікай колькасці беларускіх палітвязняў загучала больш выразна пасля тэлефанавання Дональда Трампа Лукашэнку. Пасля размовы амерыканскі прэзідэнт у сацыяльнай сетцы назваў Лукашэнку паважаным прэзідэнтам і падзякаваў за вызваленне 16 чалавек, сярод якіх быў і Сергей Ціханаўскі. Прэзідэнт ЗША пісаў, што цяпер абмяркоўваецца лёс 1300 палітвязняў. Лукашенко пацвердзіў, што гатовы, цытата, дадаць нават некалькі тысячаў, канец цытаты, і прызнаўся, што спадзяецца на скасаванне санкцыяў супраць Белавія і Беларускалію. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» на сёння ў Беларусі прынамсі 1193 палітычныя зняволеныя. Больш за 30 палітвязням патрэбная тэрміновая медычная дапамога, шмат хто ў крытычным стане. Імаверна, больш за 250 асобаў. Столькіх жыхароў Гомельскай вобласці сёлета маглі затрымаць у справе беларускага гаюна. У спісах на затрыманне можа быць і ўвогуле больш за 1000 асобаў, паведамляе Флагшток. Выданне пры гэтым спасылаецца на сяброў і блізкіх фігурантаў справы. Затрыманні пачаліся пасля таго, як у руках сілавікоў аказалася база карыстальнікаў беларускага гаюна. Гэтыя людзі дасылалі маніторынгавай групе паведамленні пра перасоўванне расійскіх акупацыйных войскаў па тэрыторыі Беларусі ў часе нападу на Украіну. Новы бізнес гаманца Лукашэнкі. Як сцвярджае бюро «Медыя» ў сваім расследаванні, бізнесовец Александр Зайцаў датычны да будаўніцтва лагістычнага тэрміналу на Гарадзеншчыне. Пры гэтым сам Зайцаў, які знаходзіцца пад санкцыямі шэрагу краінаў, спрабуе схаваць свой удзел у праекце. Імаверна, каб ягоны новы бізнес не трапіў пад абмежаванні. Таму працягне Ян Федарович. Набліжаны да Лукашэнка бізнесовец Александр Зайцаў мае непасрэднае дачыненне да новага лагістычнага тэрміналу, які будуюць побач з чыгуначнай грузавой станцыяй «Свіслач», паведамляе бюро «Медыя». На тэрмінале ля мяжы з Польшчай будуць апрацоўваць і размяркоўваць грузы, што транспартуюць з Китаю ў Еврозвяз. За компанией, которая реализует этот инвестпроект, как минимум за одной стоит белорусский бизнесмен, который уже находится под санкциями. Как расследователи со своей стороны мы попытаемся предоставить максимально полную информацию контролирующим органам Евросоюза и попытаемся, конечно же, если этот проект не заморозить, то как минимум сделать так, чтобы он попал как минимум в поле зрения Европейского Союза. Сам Зайцаў спрабуе схаваць свой удзел у праекце, канстатуюць расследавальнікі. Ад беларускага боку над будаўніцтвам тэрміналу працуе кампанія UnionWay, створаная ў студзені 2022 года. Раней яе адзіным уладальнікам была лагістычная фірма Александра Зайцава «Русэкспедыцыя». Аднак летась яна трапіла пад санкцыі ЗША, і неўзабаве у UnionWay нібыта з'явіўся новы ўласнік, былы сілавік Сергей Воробьёв. Он начинал свою карьеру в центральном аппарате КГБ, работал в следственном комитете. То с 2019 года Воробьев перешел работать в структуры Зайцева. Он работал в таких компаниях, как Рух Спортменеджер и Стисха. Эти компании до сих пор находятся под контролем семьи Зайцева и в разной степени долей принадлежат либо самому Зайцеву, либо его сыну Роману. У межах лукашэнкаўскай праграмы «Один район, один проект» кампанія UnionWay ўжо атрымала крэдыт на будаўніцтва тэрміналу ў Свіслачы болей за 20 мільёнаў рублёў. Як зазначае бюро «Медыя», да таго ж дзяржава бясплатна вылучыла UnionWay участак на будаўніцтва. Фірма таксама вызваленая ад выплаты зямельнага. Беларускі фонд спартовай салідарнасці звярнуўся па дапамогу ў пошуку чальца фонду Анатоля Котава, які знік у Турэччыне. Арганізацыя паведамляе, што 21 жніўня Котаў прыбыў з Варшавы ў Стамбул у службовую паездку, але ўжо ў той самы дзень сувязь з ім абарвалася. У Варшаву ён не вярнуўся. Былы генеральны сакратар Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі і былы працаўнік адміністрацыі прэзідэнта Анатоль Котаў апошнія гады адкрыта выступаў супраць рэжыму Лукашэнкі. Абараняў беларускіх спартоўцаў і за сваю дзейнасць быў завочна асуджаны ў Беларусі на 12 гадоў турмы. Яго таксама абвясцілі ў вышук беларускія і расійскія спецслужбы. Фонд спартовай салідарнасці заклікае міжнародную і грамадзянскую супольнасці дапамагчы ў пошуку Анатоля Котава.
Вяртаемся ў Беларусі. У сталічным мікрараёне Малінаўка адбыўся пажар на станцыі тэхабслугоўвання. Чорныя клубы дыму былі відаць здалёк. Відэа імгненна разышлося па соцсетках. Калі ратавальнікі прыбылі на месца, будынак СТА ўжо быў моцна задымлены. Агонь ахапіў фарбавальную камеру і частку даху. На ліквідацыю ўзгарання прыцягнулі 7 адзінак тэхнікі. На шчасце, абышлося без пацярпелых. Без каментара. Менш як праз тыдзень у беларускіх школах прагучыць першы званок. Але ці ўсё гатова да новага навучальнага году? Да нас трапіў дакумент камітэту дзяржкантролю Менскай вобласці, з якога бачна, што некаторыя прыгатаванні ідуць літаральна ў самы апошні момант. Чакаюць шкаляроў і новаўвядзенні ў сістэме адукацыі. Якія, ведае Ірына Драфійчук. За 2 тыдні да пачатку навучальнага года амаль палова школаў Меншчыны, якія абследаваў камітэт дзяржкантролю, мела патрэбу ў дадатковых рамонтных работах. Гэта вынікае з дакументу, якім падзялілася з Белсатам ініцыятыва Белпол. 40 установаў адукацыі, 81,6% ад абследаваных, прызнаныя гатовымі да пачатку 2025-2026 навучальнага года. Атрыманыя пашпарты гатовасці. Неабходна адзначыць, што будынкі 20 установаў 41% з абследаваных патрабуюць дадатковых рамонтных работаў. Сярод недахопаў неадрамантаваныя падлогі, вокны і дзверы, адслаенне фарбы і тынку, кепскі асфальт у дварах. Асобным пунктам пазначана, што ў 18 установах, цытата, «незабяспечанае выкананне даручэння кіраўніка краіны». То бок стадыёны і спартовыя пляцоўкі не ў належным стане. Пры гэтым у дакуменце падкрэслена недастатковае фінансаванне, а напрыканцы прапаноўваецца пакараць за недаробкі кіраўнікоў школаў і адказных чыноўнікаў. Средства, выделяемые из бюджета на подготовку школы, они становятся все меньше и меньше. То есть фактически получается, школу готовить к новому учебному году надо. Вопрос, кто это будет и за какие средства. Найдите директора школ сами и решите эту проблему сами. А мы придем, проверим и скажем, где у вас что не так. Непадрыхтаваныя будынкі не адзінае, што можа паўплываць на камфорт дзяцей у школе. 1 верасня пачнуць дзеяць змены ў кодэкс аб адукацыі. Сярод іншага, гэта абавязковае адзенне дзелавога стылю ды забарона школьнікам карыстацца мабільнымі прыладамі, у тым ліку і смарт-гадзіннікамі, нават падчас перапынкаў. Маўляў, каб дзеці больш камунікавалі паміж сабою. Мобильное устройство при входе в школу отключают, ставят на беззвуковой режим, сдают ответственному педагогу. Дальше гаджеты хранятся в ячейках. У каждого класса своя ячейка. Ответственный педагог закрывает. Пры гэтым карыстацца тэлефонам падчас уроку нельга і настаўнікам. Яшчэ адна забарона датычыць бацькоў. Іх не пусцяць у школу, дзе вучацца іхныя дзеці без пасведчання асобы. Таксама наведнікі павінныя падтлумачыць мэту візіту і зарэгістравацца ў адмысловым журнале. В какой-то степени это оправдано, что в школу не может зайти любой посетитель просто так. Вот. Даже находясь здесь, я вижу здесь тоже школы, они закрыты, и открывают, вахтер открывает, спрашивает цель и так далее. Это прежде всего безопасность детей. З'явяцца ў раскладзе і новыя прадметы. Рэкамендаваную раней гадзіну здароўя і спорту зрабілі абавязковым 3-м урокам фізкультуры на тыдзень. У 11-класнікаў жа замест гісторыі Беларусі і сусветнай гісторыі з'явіцца новы прадмет. Летась яго ўвялі для 10-класнікаў. И выпускники 2025-2026 учебного года будут иметь возможность выбрать централизованный экзамен уже не по истории Беларуси и всемирной истории, а по учебному предмету «История Беларуси» в контексте всемирной истории. Агулам за парты ў больш як 2500 школаў сёлета сядзе больш за 1 000 000 вучняў. З іх 90 000 першакласнікаў. Ірына Драфійчук, Белсат. Ну што ж, хаця б напрыканцы аб'ектыву сапраўды радасная навіна гэтым разам з гарадзенскага заапарку. У сям'і ламаў чарговы ўжо 3-й нарадзінец. Гэтым разам на свет з'явіўся чароўны малеча, якога назвалі бархат, то бок па-беларуску аксаміт.
за ягоную незвычайна мяккую і далікатную поўсць. Бархат ужо гуляе ў адкрытым вальеры, дзе яго могуць пабачыць наведвальнікі. Ну што тут дадаць? Без каментара?